Вітаю вас у ефірі «Новини Вітебської області», у студії Артур Смоляков. Будаўніцтва сучаснай транспартнай развязкі на паўночна-заходнім абходзе Віцебска выходзіць на фінішную прамую. Адкрыць рух па ёй плануецца праз месяц. Паўночна-заходні абход абласнога цэнтра – чарговы этап узвядзення аб'язной кальцавой дарогі, якая будзе завершана пасля яго злучэння з паўднёва-заходнім. Аб работах, што вядуцца зараз у раёне Рубы, у матэрыяле Святланы Макаевай. Гэтыя кадры здымаліся ў кастрычніку 2014 года на пачатку работ па ўзвядзенні 4-го пускавога комплексу паўночна-заходняга абходу, які ўключаў будоўлю новага моста праз Двіну ў раёне Рубы. Неверагодна, але за такі кароткі час бачыцца зусім іншая карціна. Узведзеныя 6 апор, якія ўжо гатовы пад пралётнае пакрыццё. Чакаецца пастаўка металаканструкцый. Тендер на закупку металла уже проведен, и целевые авансы на закупку металла уже оплачены. Поставщик Воронежский завод, и 10 июня у нас должна прийти первая партия металла на пролетное строение. После чего начнем сборку пролетного строения, надвижку на опоры. После чего будем заливать монолитную плиту, и где-то в районе ноября планируем ввести этот объект, эту полосу в строй. Пасля ўводу новага моста стары паставіць на рэканструкцыю. У будучым двухпалосны рух будзе ажыццяўляцца адразу па двух мастах. Сёння ўжо не пазнаць старую транспартную развязку. Яна стала рознаўзроўневай і нагадвае поўны канюшынавы ліст. Шырыня дарожнага палатна разлічана на 4-палосны рух. Путепровод готовы до пуску. Главная задача в данный момент – это запустить движение. То есть нам необходимо сделать сброс, чтобы закончить полностью транспортную развязку. Ну и в течение месяца окончательно все съезды, которые сейчас в работе находятся, их заасфальтировать и запустить движение по всей развязке. Генеральны падрядчык будаўніцтва аб'ектаў 4-го пускавога комплексу, адкрытае акцыянернае таварыства «Мостабуд» і дарожна-будаўнічы трэст нумар 1. Брыгады працуюць у 12-гадзінным рэжыме па неабходнасці і вахтавым метадам. Из общего объема стоимости северо-западного обхода Витебска 455 миллиардов рублей на сегодняшний день освоено чуть-чуть больше половины. И с учетом этого года мы освоим здесь порядка 350-360 миллиардов рублей. То есть для полного обеспечения ввода в следующем году нам понадобится еще 100 миллиардов рублей. 4-й пускавы комплекс паўночна-заходняга абходу аб'яднае рэспубліканскія дарогі Р-20 у раёне пасёлка Кіраўскі і М8 Е9 у раёне Рубы. Праектам прадугледжанае будаўніцтва двух ачышчальных збудаванняў, каб папярэдзіць пападанне ліўнёвых стокаў з трасы у водаахоўную зону заходняй Двіны. Светлана Макаева, Леонид Табола, «Новины, Витебский район». Юбилейный 25-й міжнародны фестываль мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску сёлета абяцае пабіць адразу некалькі культурных рэкордаў. Акрамя насычанай выставачнай і тэатральнай праграм, шмат мерапрыемстваў будуць ладзіцца на вуліцах горада. Актыўна будуць задзейнічаны адкрытыя пляцоўкі. Істотна новы фармат набудзе фестываль вулічнага мастацтва на 7 вятрах. Упершыню будзе ладзіцца унікальнае святочнае шэсце зорак і гасцей фестывалю. Прычым яго удзельнікамі можа стаць любы жадаючы. Дастаткова падаць заяўку. А завершыцца 6 цырымоній пад'ёму фестывальнага сцяга ля летняга амфітэатра. Арганізатары ўпэўнены, што падобнае шоу стане добрай традыцыяй фестывалю. Такое достаточно интересное мероприятие для молодежи. Затеваем здесь, прямо в районе летнего амфитеатра. Это ночная дискотека для молодежи. Она начнется сразу же, когда последний аккорд заключительный концерта, гала-концерта закрытия прозвучит. И сразу же начнется молодежная дискотека с участием, наверное, самых интересных диджеев со всего мира. В этом году будет у нас стихомарафон, 1000 стихов о Витебске. То есть на протяжении порядка, наверное, полусуток будут читать
стихи о городе, как свои, так и известных авторов. Я уверен, что это будет своеобразный рекорд. О городе Витебске никто такое количество стихов и за такое продолжительное время не читали. Самыя яркія і цікавыя фестывальныя старонкі знойдуцца для ілюстравання ў кнізе рэкордаў. Над яе стварэннем ужо задумаліся арганізатары форуму. Дарэчы, сёлета яго падзеі будуць асвятляць журналісты больш чым з 40 краін свету. У Витебску 11 чэрвеня пройдзе гарадскі суботнік. Па традыцыі навесці парадак на вуліцах абласнога цэнтра выйдуць працоўныя калектывы, установы адукацыі і культуры, а таксама неабыякавыя да Витебска жыхары горада. Сродкі, заробленыя падчас працоўнай суботы, пойдуць на фінансаванне рэстаўрацыі культурна-гістарычных аб'ектаў Витебска. Працягваем выпуск. Больш за 300 жыхароў Віцебшчыны самі згадзіліся заплаціць так званы падатак на сацыяльнае ўтрыманства. Тым, хто ў мінулым годзе працаваў менш за 183 дні, трэба заплаціць збор на фінансаванне дзяржаўных выдаткаў у памеры 3 мільёны 600 тысяч рублёў альбо 20 базавых велічынь. Для грамадзян, якія до конца мая самастойна звярнуліся ў падатковую інспекцыю і запоўнілі адпаведныя дакументы, прадугледжана зніжка. На Віцебшчыне гэтым правам скарысталіся 308 чалавек, крыху больш за 10% ад агульнай колькасці па краіне. Астатніх падатковая выявіць, аналізуючы інфармацыю з розных ведомстваў. Такія грамадзяне абавязаны заплаціць збор до 15 лістапада. У Витебску следчыя устанавливаюць падрабязнасці па факце падпалу аўтамабіля BMW. Гісторыя адбылася ў адным з двароў абласнога цэнтра. Двое падлеткаў закідалі машыну так званымі коктейлямі Молотова. Урон склаў 160 мільёнаў рублёў. Вядома, што на злачынства маладыя людзі пайшлі не з хуліганскіх памкненняў, а за грашовае ўзнагароджванне. Кошт пытання па 100 еўра кожнаму. Дарэчы, заказчыкам выступіў айчым аднаго з падазраваемых. Гэта кадр не фрагмент з баевіка, а рэальная гісторыя, якая здарылася ў звычайным віцебскім двары. На відэа, зробленым відавочцам, выразна бачна, аўтамабіль не проста гарыць, палае. Спецыялісты не сумняваюцца, падпал. І такога відовішнага эффекту злачынцы дабіліся з дапамогай так званых коктейляў Молотова. БМВ принадлежит местному предпринимателю, жителю города Витебска. Данным преступлением был причинен ущерб лицу на сумму 160 миллионов рублей. У падпале БМВ падазраюцца двое непаўналетніх жыхароў Віцебска, абодва 2000 года нараджэння. Вядома, што гэта не проста хуліганства, а заказанае злачынства. У якасці заказчыка выступіў айчым аднаго з малалетніх злачынцаў. Дзейнічалі маладыя людзі за ўзнагароджанне, кожны з іх атрымаў па 100 еўра. Каб усё атрымалася хутка і якасна, яны нават правялі трэніроўку. Цяпер відэазапіс прыкладаецца да матэрыялу крымінальнай справы. Действия подозреваемых следствием квалифицированы по части 2 статьи 218 Уголовного кодекса Республики Беларусь. В настоящее время следствием проводятся процессуальные и следственные действия, направленные на установление всех обстоятельств произошедшего, допрашивается потерпевший и свидетели по уголовному делу. Праваахоўнікі кажуць, гісторыя з падпаламі магла мець працяг. Малалетнім злачынцам той самы заказчык прапанаваў здзейсніць падпал коттеджа ў Віцебску. Кошт пытання больш за 1000 еўра. С целью недопущения совершения очередного тяжкого преступления сотрудниками управления было принято решение о задержании всех указанных лиц, в том числе и заказчика. В ходе обыска у них было изъято 7 стеклянных емкостей с зажигательной смесью, то есть коктейлями Молотова, которые они намеревались использовать при совершении очередного преступления. Спецыялісты яшчэ будуць высвятляць матывы заказчыка злачынства. Артыкул прадугледжвае да 10 год пазбаўлення волі. Таксама зламыснікам пагражае пакаранне за выкарыстанне коктейляў Молотова. Виктор Праліш, Марина Романовская, Александр Петровецкий. Навіны Витебск. Палац здорыць выдатны настрой. У суботу 4 чэрвеня ў Віцебску па вуліцы Замкавай 4 у адной з найбуйнейшых у Беларусі краме «Шпалер» адбудзецца свята, прысвечанае пачатку чароўнага лета. У гэты дзень папулярны брэнд падрыхтаваў для гараджан і гасцей горада шмат сюрпрызаў. Яркую праграму з выступленнямі фокуснікаў, шоу мыльных бурбалак, конкурсамі і віктарынамі, за перамогі і удзел, у якіх усе атрымаюць падарункі і смачныя прызы. Госці палаца таксама змогуць набыць у краме якасныя шпалеры па даступных цэнах, пераканацца ў прафесіяналізме прадаўцоў-кансультантаў і ў выгадных умовах пакупкі за наяўны і безнаяўны разлік. Пачатак свята ў 12:00 4 чэрвеня па адрасе вуліца Замкавая 4.
У Віцебску адкрыўся экалагічны інфармацыйны рэсурс «Зялёны партал». Яго прэзентавалі ў абласной бібліятэцы і прымеркавалі да Міжнароднага дня аховы навакольнага асяроддзя. Заснавальнік экалагічнае таварыства «Зялёная сетка», якое аб'ядноўвае буйныя наўрадавыя экалагічныя арганізацыі. Сутнасць іх заключаецца ў фарміраванні экалагічнага руху ў краіне. «Зялёны партал» стане адкрытай нефармальнай пляцоўкай для грамадскіх ідэй і ініцыятыў. Любы жадаючы зможа не толькі атрымаць карысную інфармацыю, а і падзяліцца сваімі думкамі і прапановамі, а таксама скарыстацца парадамі спецыялістаў і экспертаў. Сделать экологические вопросы такими же значимыми, как сейчас являются вопросы социального характера или уже политического. То есть мы хотим, чтобы люди участвовали в принятии экологически значимых решений, чтобы им было не все равно, что происходит с родной природой, каким образом мы даем инструментарий, каким образом они могут посодействовать, повлиять и изменить что-то к лучшему. Работа журналистов построена по принципу фриланса, поэтому мы открыты для сотрудничества и даже призываем всех присылать свои новости, оповещать нас, что где происходит на местах в Витебском регионе по экологической тематике. Только рады. Одним из важных направлений в работе библиотеки является и работа по сбору, скажем, экологической информации. И библиотека становится и центром экологического воспитания, и центром экологической культуры. Віцебск стаў пятым горадам, дзе пачынае сваю работу галоўная зялёная пляцоўка краіны. Арганізатары спадзяюцца, што з адкрыццём інфармацыйнага рэсурсу удасца значна павысіць узровень экалагічнай культуры насельніцтва. У нядзелю 5 чэрвеня праваслаўныя вернікі адзначаць дзень памяці прафпадобнай Ефрасіні, ігуменні Полацкай, нябеснай заступніцы Беларусі. Яна першая жанчына, прылічаная праваслаўнай царквой да ліку святых. Асветніца перыяду полацкага княства Ефрасіня вяла актыўную адукацыйную міратворчую дзейнасць. Пад Полацкам святая заснавала 2 манастыры – мужчынскі і жаночы. Да нашых дзён на тэрыторыі святая Ефрасініўскага манастыра, дзе знаходзіцца мошчы прападобнай, захавалася белая церква, побудованная для ігуменні Ефрасіні монахам зодчым Іанам. У дзень памяці Ефрасіні па традыцыі па вуліцах старажытнага горада пройдзе вялікі хрэсны ход. Веруючыя выйдуць з Сафійскага сабора і накіруюцца ў Спаса-Ефрасініўскі манастыр. Да іх з розных вуліц горада будуць далучацца паломнікі з усіх храмаў Полацкай епархіі. Тым часам у Латвіі прайшлі традыцыйныя дні беларускай культуры. На працягу тыдня жыхары і госці Даўгапілса знаёміліся з літаратурай і мастацтвам нашага краю. Напісалі нават дыктоўку і праверылі сваё веданне беларускай мовы. Чым жыве наша дыяспара ў Латвіі, як падтрымлівае сувязь з радзімай, даведалася наш карэспандэнт Настасья Броўка. Літаратурныя выставы, прэзентацыі кніг, творчыя вечарыны і ўрачысты канцэрт. Беларускі культурны марафон даўжынёй у тыдзень. Знаёмства з мастацтвам і звычаямі нашага краю – свята для тысяч жыхароў Латвіі, незалежна ад нацыянальнасці. Благодаря вот таким мероприятиям мы развиваем наше культурное сотрудничество, наше торгово-экономическое сотрудничество. Мы контакты устанавливаем в рамках проведения Дней культуры, потому что приезжают с визитами, с концертами с разных стран люди. У гэтым годзе дні беларускай культуры прайшлі пад знакам Еўфрасіні Полацкай. Менавіта ёй была прысвечана цікавая літаратурная выстава. Убачыць здымкі унікальнай беларускай святыні крыж Ефрасіні Полацкай, пазнаёміцца з сучасным мастацтвам і старажытнымі рамёствамі Беларусі можна было на адмысловай фотавыставе. Презентуя фотовыставку жителям Даугавпилса, хотелось показать, хотелось рассказать о том, каково современное искусство в Беларуси, что оно находится на высоком европейском уровне, в принципе, мировом уровне. У гэтым годзе Дні культуры Беларусі не толькі знаёмства з традыцыямі і асаблівасцямі нашага народа, але і магчымасць праверыць свае веды. Усе жадаючыя напісалі дыктоўку па беларускай мове. Мы писали отрывок «Дороговы» Якуба Колоса, потом проверяли, как в школе, искали помылки. И
получилось, что, будучи оторванными от языковой среды, от своей родины, написали там и диктант практически правильно. Тыдзень беларускай культуры ў Латвіі спрыяе наладжванню і ўмацаванню ўзаемасувязяў паміж суседнімі краінамі, спрыяе пашырэнню ведаў пра гісторыю, мову і літаратуру нашай краіны. Настасья Броўка, Наталья Ламаносова, Леонид Табола. Навіны Даўгаўпілс. І на гэтым выпуск навін завершаны, а прагноз надвор'я прадстаўляе кампанія «Макдональдс». Гуляй і весяліся кожны дзень з Happy Meal. Открой с друзьями из Супер Марио новые игры в твоем Happy Meal! У ближайшие сутки по области чакаецца воблачнае з праясненнямі надвор'я, месцамі кароткачасовай дажджы, у асобных раёнах навальніца. Ветер ноччу паўднёва-заходні, слабы, днём з пераходам на паўночны-заходні 5-10 метраў за секунду. Пры навальніцы парывы до 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 10-15, днём 19-23 цяпла. У Віцебску таксама чакаецца воблачнае з праясненнямі надвор'я, раніцай і днём кароткачасовы дождж, магчыма навальніца. Тэмпература паветра ўначы плюс 12-14, днем 20-22 тепла.